У крок з часам праект асноўнага закона краіны абмеркавалі падчас сустрэчы ў абласной падатковай інспекцыі. Спікерамі выступілі намеснік старшыні аблвыканкама Уладзімір Прывалаў, пракурор вобласці Віктар Марозаў і дэпутат палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу Беларусі Віталь Уткін. Государство обеспечивает сохранение исторической правды и памяти о героическом подвиге белорусского народа в годы Великой Отечественной войны. Уладзімір Прывалаў нагадаў удзельнікам дыялогу, як у 1994 годзе прымалася першая канстытуцыя суверэннай Беларусі. З таго часу ў яе ўносіліся некалькі дапаўненняў. Усе яны адлюстроўвалі патрэбы грамадства. Зараз вырасла новае пакаленне беларусаў, змянілася сацыяльнае, эканамічнае і палітычнае становішча краіны. Час патрабуе сур'ёзных змен і на прававым узроўні. І все прекрасно понимают, что это наша внутренняя конституция, но она создается в сегодняшнем мире нарушение прав человека. Да? Мы видим, что на Западе какие вопросы происходят. Она создает фундамент. Сегодня белорусы куют фундамент по защите прав человека на международном уровне. Она сегодня является таким передовым документом, который выйдет, и его куют именно белорусы, именно наш спокойный белорусский народ. Громадяне отказно ставятся до принятия нового документа и активно включаются у обмеркования. Усе пропановы будут обогульняться и систематизоваться Национальным центром правовой информации.